Кропка прыцягнення – сфера аздараўлення. Расійскія турысты даўно ацэнілі ўзровень сэрвісу і прыроднае багацце Гомельшчыны. За мінулы год у здраўніцах рэгіёна паправілі здароўе больш за 35 тысяч расіян. Якасная медыцына, гасціннасць і даступныя цэны робяць нашы санаторыі фаварытамі ў графіку адпачынкаў у жыхароў суседняй краіны. 6-й раз я здесь бываю. Мне очень нравится. И врачи, и в общем, и внимательные. Ну и питание, и жилье. Я в первом корпусе проживаю все время. Ну и уже много сюда и своих привезла. Очень много. Ну, как говорится, общаемся. И едут тоже нравится. Духоўнае адзінства і агульны культурны код. Творчае ўзаемадзеянне паміж гарадамі і рэгіёнамі не спыняецца ні на дзень. Адзін з сімвалаў такой сатворчасці – міжнародны фестываль «Славянскія тэатральныя сустрэчы», які дзесяцігоддзі збірае лепшыя калектывы дзвюх краін у Гомелі. Мы откроем фестиваль 20 мая спектаклем Брянского ордена Трудового Красного Знамени драматического театра имени Константина Толстого. Будет показан спектакль по пьесе Островского «Лес». Также там будут тоже интересные театры из Кирова, Липецка, Гатчины. Ну и, безусловно, наши белорусские театры.